На плацу прызыўнікі ўжо хутка гэтыя маладыя людзі папоўняць рады ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь. А дзень прызыўніка – магчымасць пазнаёміцца з будучай службай, як кажуць, на свае вочы. Меня призывают в МВД, в город Минск, служить. Ну, конечно, нужно. Это, ну, хотя бы потому, что как-то, ну, мальчик повзрослеет, там, превратится в мужчину. Может научить четко знать, чего ты хочешь, быть более мужественным, сильным. Ну, там много чего. Сярод тых, хто ў гэты дзень атрымаў павестку, і Радзівон Кацюба. Малады чалавек хацеў стаць праваахоўнікам, але не атрымалася. Яго мара спраўдзілася падчас прызыву. Это очень почетно, особенно в наш день, защищать родину, защищать родной дом. Призываюсь я в город-герой Минск, воинскую часть 5448, внутренние войска, Министерство внутренних дел. Служить буду с честью, с гордостью. Маладых людзей пазнаёмілі з тэхнікай, якая зараз выкарыстоўваецца ва ўзброеных сілах. Асаблівую зацікаўленасць у прызыўнікоў выклікалі бронеаўтамабіль «Смок» і бронетранспартёр. Прадэманстравалі хлопцам і магчымасці разведвальнай роты 38-й дэсантна-штурмавой брыгады. Першыя прызыўнікі адправяцца для праходжэння тэрміновай военной службы ўжо 2 мая. Согласно плана подготовки мы комплектуем более 30 команд различных, скажем, войск и формирований. Около 200 призывников пополнит ряды, скажем, молодое пополнение, пополнит ряды вооруженных сил и других воинских формирований. Прысягу на вернасць радзіме маладое папаўненне дасць ужо 16 чэрвеня. Еўгенія Мароз, Роман Філюсіш, тэлерадыёкампанія «Брэст».